Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Прывітанне, сябры, і зноў у нашай студыі я, Сяржук Маркаў і Іван Кірчук, і гэта значыць, што вы зараз глядзіце самую смачную кулінарна-фальклорную праграму «Еш, пакуль не запяеш». Вы можаце быць здзіўленымі, канешне, што ў нас сёння тут на стале не так багата, як заўжды, але страва постная, і адразу скажуць, ох, калі постная, значыцца ўсё, гэта нешта такое сумнае. Не. Калі мала, гэта не значыцца, што гэта будзе нешта несмачнае і такое рэдкае. Сёння ў нас будзе грыбная поліўка. Грыбная поліўка, такая аўтэнтычная постная страва. І, бачыце, інгрэдыентаў зусім няшмат. Мы пачнем гатаваць. Я буду распавядаць увогуле, што такое поліўка, адкуль яна ўзялася. Ну, а Іван Іванович сёння нам распавядзе пра што? Про камаедзіцу. Про камаедзіцу, свята такое ёсць, камаедзіца. Ну, глядзіце, што мне трэба зрабіць? Па-перше, мне трэба падключыць проста патэльню, уже падключыў, крыху яшчэ дадам. І пасекчы цыбуліну, потым пацерці трэба будзе моркву, і ўсё гэта закінуць на патэльню. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. А што такое поліўка? Во, ну, крыху зусім раскажу, распавяду такое. Поліўкай называлі абсалютна розныя супы, як зараз мы кажам суп. Не было такого слова суп, было слово поліўка. А такія супы, як борщ, там шаўе, капусты, яны мелі сваю ўласную назву. Таму борщ гэта борщ такі, цар сярод супоў. А астатняе ўсё, што там з гародніны ці нават з дадаваннем нейкага мяса, гэта ўсё поліўка. Заціралі яшчэ і мукой, гэта ўжо была зацірка. Маглі падбіць хлеба, можна было проста ўзяць такія скрыначкі чорнага хлеба, засунуць у печ, падсушыць, а потым яшчэ ў вадзічцы яе дробненько так прасеяць прасіта, і ўсё, і будзе вам поліўка звычайная. У нас хлеб будзе як дадатак, як асноўны такі. А бачыце, у нас толькі сёння морква, бульбіна, цыбуліна, грыбы, крыху таматнай пасты, смятана. Без яе ні адна праграма амаль не абышлася. Соль, перец. Вось. Пра поліўку расказаў, цяпер можна пра камаедзіцу. Камаедзіцу, так. У гэты час нашы продкі адзначалі вельмі прыгожае свята для нас, незразумелае, таму што мы жывем большая часть у гарадах. Это камаедзіца. Лічылася, што нашы продкі ў гэты час будзілі мядзведзя, таму рыхтавалі стравы, гарохавы такі суп, гарохавыя камы, сушоны рэпнік бралі, тое, што любіў менавіта мядзведзь. І елі гэтыя стравы. Пасля абеду укладаліся ўсе на печ і там ляжалі, пераварочваліся з боку на бок. Лічылася, што ў гэты час і мядзведь таксама пераварочваецца з боку на бок. А яшчэ ж вы казалі, што дзеда адпраўлялі на печ. Ну так, і дзеда. Каб ён крахцеў. Ну што, мядзведь лічыцца гэта нашых першапродак. І ў старадаўнія часы існавала Смаргонская акадэмія, у якой рыхтавалі сапраўдных мядзведзей, якія паказвалі шмат цікавага, як Янка з карчомкі вяртаецца п'яны, як бабы на поле жаць ідуць і гэтак далей. У нашы мядзведзі былі вядомымі, а разам з імі былі вельмі таленавітыя мядзведзнікі, якіх вадзілі па розных кірмашах. І гэтыя кірмашы ведалі мядзведзей нашых і ў Шлезвіі, Баварыі, Эльзасе і гэтак далей. Таму сёння не дзіва паказаць дзецям мядзведзя, ў цырк звадзіць, і ў зоапарк, але... Але Смаргонская мядзвежая акадэмія ўжо няма. Не існуе. А яшчэ казалі так, калі мядзведзя вадзілі праз вёску, тая дзеўчына, якая хацела замуж выйсці, павінна была падысці да мядзведзя і выскупсці, трошкі поўсці. Тады абавязкова выйдзеш замуж. Это рызыкоўная справа.
як і замуж вийсці, до речі, так само. А ви ще мені розповідали таку жудасну історію про медведів і про медведників. Як їх знищили? Так, есть некий указ, царский указ, и он был в России, что заборонила церква в один час водить медведей, что над ими робят разные здейки, не кормят их. Ну и что, вырашили, я аж не думаю, что их выпустили в лясы. И все изнищили, усіх. И там вельми великая лічба, не буду нават называть якая. Да помогли так, каб яны не мучыліся. Таму нейкі час гэтыя мядзведзі і, будзем казаць, акадэміі зніклі. Больше их не водили по кірмашах. А чому медведі, ну ось ви кажете, що він першопродок? Тому що на двох ногах. Ну, по-перше, он мог, як чоловік, бути на двох ногах. По-другое, он мог не їсти м'ясо, мог їсти так само некі коренні, некі, будем казати, ягоди. Як перші люди займалися Самое такое дивное, а де медведь знаходився полгода? Спав. Ні, а ви бачили? Ні. Ну, ніхто не бачив, де він спав. Тому існувало шмат казок, легенд, паданняў про медведя. І він був в таким іншим світі, я б сказав. У вас зараз закидываю грибочки так само на пательню разом з цибулиною, яка вже там смажиться. У вас не було таких випадків, ну, зустрічі з медведем у живу, не кабу зоопарку цю цирку. У нас зараз кажуть, на Вінниччині шмат медведів прийшло. Вельми шмат у нас на півночі. Дякую Богу, покуль не сустракалися. Але раптом. Може, є така пісня там «Оберег від медведя»? Ні, нема такої. Ну, у Троїці є пісня, вона жнівна, коли медведь прийшов до молодиці, каб допомогти їй, бо дитя плакало. Молодиця ж дитё плаче. Давай поколышу, але маю великие погности, могу там тебе подрапать. А есть дитячие песенки. Медведь сидеть, колоду несеть, медведь сидеть, колоду несеть. Таких песен, менавіта присвяченых першапродку, не было. Мне здаецца, что яны б не дозволили здзекі гэтыя пачуць. А гороховые камы, яны рабіліся, ну, скажем так, гэта такая страва, якая была распаўсюджана сярод сялян ці сярод шляхецтва. Ну, мне здаецца, шляхецтва гэта не рабілася, не займалася гэтым. Гэта менавіта рабілася ў гонар медведя ў гэты час на камаедзіцу. Таму гороховыя камы, вось яно і камаедзіца, ком камаедзіца. Ком есці. Угу. Зараз памешаю. Мы закинули ўжо моркву туды. Лічылася, што мядзведзь гэта як абярэг, як дух, які, будзем казаць, аберагаў род. Во як. А вось у вашым дзяцінстве вы святкавалі камаедзіцу? Не, я нарадзіўся ў гарадочку Ліда, таму ніякай камаедзіцы не. Я толькі памятаю, вам уже пра гэта распавядаў, што бабуля рыхтавала вясною, пякла нейкая пячэнька такое, якое нагадвала птушачак. І мы дзеткі з'ядалі, таму што настрою ў сям'і было, і нам што там мядзведзік быў, што... Ну, это птушачкі, напэўна, як галёпы тыя, што ці бусліную лапку. А самой камаедзіцы я не памятаю. Са студэнтамі мы рабілі некалькі такіх фрагментаў, звязаных з мядзведзем, з Маргонскай акадэміі, якраз дадавалі вось гэтыя тэксты. Але ёсць яшчэ розныя паданні, скуль узяліся мядзведзі. Кажуць, што адзін гультаваты мужик прымудрыўся выдзіраць мёд у суседзей. І гэта ўбачыў вядзьмар і ператварыў яго у мядзведзя. Сказаў, хочаш так жыць, табе вельмі падабаецца салодкае. Вось і ты, і жонка твая, і дзеці будзеце усе медведзямі. А другое паданне гэта калі мужик з-пад мосту вылятаў з кажуху вывернутым і зноў палохаў людзей. І ішоў Бог, і ён яго спалохаў. Бог кажа, добра, калі табе так падабаецца, будзеш медведзем. Ну, вось такія ёсць апавяданні пра медведзя. Вы зараз сказалі пра студэнтаў. Глядзіце, у нас ужо ёсць загадзя падрыхтаваны курыны бульончык, так? А ён уже тут закіпае. І я
пакуль тут смажыцца цыбуля, грыбы і морква, я таксама закіну бульбіну, ўжо адразу парэжу спачатку на дробныя кавалачкі і закіну яе у наш бульончык. Вы казалі пра студэнтаў. Студэнты да чаго больш маюць цікавасць? Я ведаю, што вы робіце шмат, я не скажу, гэта інсцэніроўка, але як рэканструкцыя абрадаў. Якія абрады, якія святы больш за ўсё іх цікавяць? Ну, тыя завочнікі, якія прыязджаюць, будзем казаць, і маюць працу, яны заўсёды пытаюць той матэрыял, які ім патрэбен для працы. Гэта каляда, гэта бывае купалі, масленка, Такі, скажем, попсовыя. кірмашы, так, якія тэксты там Але зараз яны таксама самі складаюць ужо гэтыя сцэнарыі. Але калі была магчымасць з студэнтамі працаваць 3-4 гады, то мы рабілі вельмі ўдалыя працы былі па рэканструкцыі абрадаў свят, вяселле, русалкі. Тое, што выклікае, будзем казаць, інтарэс, але даволі шмат прыходзіцца працаваць з песнямі, з нейкімі мізансцэнамі, якія мы ж робім сцэнічны абрад. Мы не паказваем гэта ўсё, будзем казаць, на натуры. Таму гэта даволі складаная праца, але цікавая, таму што мы пачыналі з песень, потым стваралі нейкія, будем казаць, дыялогі і так далей. Музычныя інструменты падбіралі, строі або маскі. Гэта такі вельмі цікавы творчы працэс для студэнтаў. Ну, былі такія студэнты, што прыязджалі і казалі: ой, ну вось гэта фальклор. Ну, у мяне за 35 гадоў было толькі адзін раз, што адзін хлопец не хацеў займацца, спяваць песні, я яму даў нейкі таўкач, і ён стукаў рытм. І так ён і экзамен здаў. Адзін, а так больш такіх я не памятаю, таму што, ну, ведаеце, па-першае, я сам захоплены гэтым спевамі і святамі. І калі я прыходжу, ну, уцягваю усіх да працы. Зараз глядзіце, трэба дадаць яшчэ таматную пасту, абавязкова вось сюды, на патэльню, да нашых грыбочкаў. Дадаем, каб і колер быў прыгожы, і смак. Цікала рэчка баразмёстачка за вішнёвага саду, калі каўказага дзяўчынаньку к сабе на параду. Парай дзяўчынанька, як родная маці, ці мне цяпер жаніцеся, ой, ці цябе ждаці. Цудоўная песня. Давайте зараз ужо трэба з патэльні перакінуць все ў наш рондаль, і хай яно там варыцца, наша поліўка. Вось. Як доўга? Ну, прыкладна, улічваючы тое, што грыбы, якія мы збіралі, яны ўжо былі адвараныя, то, ну, хвілінак 30, не больш, каб яно ўсё там пасябравала паміж сабой. І ўсё. Так. А яшчэ пра што хацеў запытацца. Вы ж, напэўна, адзіны чалавек такі
з Беларусі, які, ну сапраўды так і ёсць, які вось гэтыя нашы родныя песні ўсе беларускія пракаціў па, ну не па ўсім свеце. Кругасветкі не было такое яшчэ, напэўна, але ну шмат дзе. І не толькі Еўропе, а нават на іншых кантынентах. Як там ставіцца да беларускіх песень, ці там збіраецца публіка? Ну, напрыклад, зноў-такі возьмем Чылі. Так? Чылі, ці калі вось фестываль, які робіць... Гэта ж той фестываль, які робіць Пітер Гэбрэль. На секундачку. Пітер Гэбрэль робіць такі фестываль. Не адзін ён робіць ва ўсіх краінах свету. Вось там як сустракаюць? Ці з'язджаюцца, вось як я кажу, з'язджаюцца прыхільнікі этна-музыкі, і ну, для іх гэта проста як цікавы кавалачак, ці ўсё ж такі нашыя песні і наша музыка адрозніваюцца кантынентальна? Ці наадварот ёсць агульная? Адрозніваюцца таксама, таму што, ну, зразумела, World Music фестывалі, этнічныя фестывалі, яны збіраюць сваю аўдыторыю. І калі фестываль «Камяніца», які існаваў 10 гадоў ля Мінска, ён збіраў 5-7 тысяч прыхільнікаў. А фестываль Пітер Гэбрэль, напрыклад, у Англіі, дзе мы былі з Троіцай, 65 тысяч. 65 тысяч. Але гэта людзі, якія слухаюць не толькі этнічную музыку, гэта розныя пляцоўкі, гэта можа быць класічная музыка і гэтак далей, дзіцячая, фальклорная нейкая музыка. Ну, даволі шмат усяго, яно мяняецца праз 2 гадзіны. Я памятаю, нават у Венгрыі, калі меў відэакамеру, то я кожную пляцоўку, 40 пляцовак, зняў на відэа, аббег усе, па 2 хвіліны. І думаю, ось сваім студэнтам, завочнікам пакажу. Потым адчыняю праспект, а зноў праз нейкі час новыя гурты пачынаюць працаваць на гэтых пляцоўках. І я толькі так рукі развёў, думаю, ну ўсё не запішу, ўсё не пакажу. Так. Таму ты можаш выбіраць адну пляцоўку, калі ты там слухаеш, напрыклад, блюз, і ты сям сядзі цэлы дзень і слухай толькі блюз. Да нас ставяцца як да экзотыкі, таму што невядомыя музычныя інструменты, якія вы бачыце, Троіца возіць з сабой, мелодыя, некая пульсацыя, будзем казаць, старадаўніх песень. Таму што калі мы яшчэ неяк можам дагадацца, што хрысціянства мае 2000 гадоў, то мы не ведаем, колькі пульсацыя купальскіх песень, калядных песень, якія маюць больш такія далёкія карані, як яны ўсплываюць на слухачоў. Таму заўсёды цікавасць да калектыва, які прыязджае з Беларусі, ёсць. Ёсць штосьці падобнае ў духавых музычных інструментах, у струнных, венгерскія гуслі, я бачу, такія вузенькія, ліры, дуды, маецца на ўвазе, панфлейты. Гэта таксама ёсць такое падабенства. Але зноў-такі, будзем казаць, тэксты беларускія, мелодыі беларускія, яны не падобныя на іншыя. Агульнага няма, напрыклад. Ну, я такое агульнае не правёў. З Галандыі. В Галандыі ж вы записывалі свой дыскадны. Ну, в Галандыі не правёў бы я такое агульнае з іх фальклорам менавіта. Таму што мы маем у аснове творчасці свае беларускія старадаўнія песні. А яны іншая зямля, іншая, сказаў, такая пульсацыя, і ну, яно вельмі моцна ўздзейнічае. Былі такія фестывалі, на якіх людзі плакалі, калі мы рабілі пераклад песень. Так, падыходзілі, казалі, што вы з намі робіце? Ну, нічога, спяваем песні беларускія. Вось давайте я пакуль да нашай поліўкі падрыхтую пару зубчыкаў часніка. Распавядзіце яшчэ такі момант. Я ведаю, што перад сваімі выступамі, можа, мы тут і не заўважылі перад нашымі запісамі праграмы, вы рыхтуеце, скажем так, сваю прастору. Ну, зараз было складана яе рыхтаваць, таму што, па-першае, я працую не адзін. Што датычыць, напрыклад, моноспектакля, то мне патрэбна 3-4 гадзіны, каб раскласці ўсё, па-першае, падрыхтаваць кожны інструмент або нейкі рэквізіт, маскі, лялькі. Што датычыць Троіцы, это іншы падыход, таму што пакуль хлопцы расстаўляюць, а ў іх даволі шмат музычных інструментаў на саундчэк, ну, я рыхтую агульную такую пляцоўку на нас траіх. Сёння мы з вами пра гэта не размаўлялі, таму я не рыхтаваў пляцоўку для нас дваіх. Я ведаў, што вы будете займацца сваёй кухняй, а мне атрымліваецца, бачыце, мая.
І знов Дві тут траціни тут і нешта- траціночка тут. Нешта вариться тут знов таки, і воно впливає, будемо казати, на те, що ви робите. Потім я роблю І тое, што там буршыст не імправізацыйна, я не рыхтаваў там песню пад бульбу або нейкі найгрыш пад часнок. Але зразумела, што кожнае з гэтых гукаў яно удзельнічае на, будзем казаць, тое, што мы робім на нас з вами. Ну і спадзяюся на тых гледачоў, якія цікавяцца беларускай песняй, беларускай кухняй, фестывалямі, таму што а чаму не зрабіць такі фестываль кухарскі, беларускі, каб толькі былі нашыя стравы, нашыя песні, я маю ўвазе беларускія. і не толькі дранікі. Без А тут гасцей. звычайны раз все дранікі і ўсё, і на гэтым усё. Ну куды? Прыедуць госці, яны зноў-такі прывязуць сваю пульсацыю, свае песні. Зрабіць менавіта свой, каб усё было сваё. І паехаць па ўсім свеце. Гэта ўжо потым. Добра. Сябры, застаўся у нас апошні такі крок, невялічкі. Таксама абярэг. Часнок гэта абярэг. Да? Так, трэба насіць у кішэні. Для дня чысцікаў. Ну, я не ведаю, як ад нячысціку, а я думаю, што ў транспарце дакладна побач з вами не будзе шмат людзей. А як насіць? Ну, можна сушаны ці... Можна сушаны. А можна свеженькі. А можна проста з'есці і дыхаць хадзіць. То верыць во што, то і носіць. Вот так. Зрабіць такія гэтыя пацеркі. Закидываем і памятаем, што як і з баршом, да баршоў мы яшчэ дойдзем, там борщ на дождь будзе віцебскі. Выключаем і хоп. Літаральна хай адпачне хвілінку-дзве і на гэтым усё, і будзем уже адразу частавацца. Ужо хочацца... А, во, зелянінку ж можам адразу. Іван Іванович не можа. як ты Абсолютно без зелені. І без зеляніни так само. Ось. І можемо вже одразу. А ведаеш цікавасць, зеляніну рэж, я ўспамінаю сваю маму, якая лекавала травамі. Дык вось калі ёй была нейкая травка патрэбная, зёлка, яна ў яе менавіта на лецішчы вырастала, калі каго трэба было лекаваць. Каб не хадзіць далёка, вось яна пра яе думала. Сама. А, думала про Думала, і травка вырастала. О, як бывае. Так, ну што, будзем здымаць ужо нашу поліўку і пробу. Так, адразу раз. Ой, якія даехаў казана, далі даіну на сваім быстрым варанным кані. Ой, де ён паехаў, радзіну пакінуў, край не вярнуўся ў край свой родны. О! Відаць, я першы. Першы. Заўжды. Так. Немного, бо ўсё з'ем. Запомнили? Немного больше з'ем. А ёсць яшчэ такая прыказка. Садзіся есть, калі валасы есть, каб было за што адвесці. Во. Так, ну вось так. Пачакайце, сметанкава ёсць яшчэ. Так. Оп. Колер які. Просто ж цуд. І мне. І мне, а я вам... Три ложечки. Ну, 4 і не размешваць. Як з тым цукрам. О. О. Гляньце, які цуд. Ой, людзі добрыя. О, тая самая шчаслівая залатая лыжка. Ну што, гарачая, напэўна, вельмі. Іван Іванович, я ведаю, што без хлеба вы не можаце ніяк. Так, бабуля таксама лусту вялікую брала. А я дык во люблю хлеб з селядцом. Селядцом ці сало. Будьце здаровенькія. Смачна есці. Дзякуй. І грибочки адчуваюцца. Ніякага мяса. А, бульончик так курыны. Мяса няма, але схлусілі. Выбачайце, калі ласка, напрыканцы праграмы даведаліся, што схлусілі. Не зусім постны, але можаце звычайны бульон з гародніны зрабіць і будзе дакладна Без мяса. не горш. Все, развітваемся. Так. Развітваемся. Всяго вам добрага, насычаных вам таких вось сакавітых дзён і смачна есці. Еш, пакуль не запяеш. Усяго. Всяго добрага.
Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.